Уладзімір Дубоўка, «Голас партызана». Выконвае Козлоў Мацвей. Зарос курган густой травой, над ім няспынны шум дубоў. Знайшлі тут вечны супакой і я, і шэсць маіх сяброў. Кароткі мелі мы загад: стаяць, каб вораг не прайшоў. Не адступілі мы назад, ні я, ні шэсць маіх сяброў. Як бліскавіцы з навальніц, гарэлі тут агні агнёў, а мы знішчалі чужаніц, і я, і шэсць маіх сяброў. Наш партызанскі ўвесь атрад дакончыць ворага прыйшоў. Не сталі толькі з імі ў рад ні я, ні шэсць маіх сяброў. Хоць мы ляжалі да лавах, хоць не маглі мы стаць ізноў, сціскалі зброю мы ў руках, і я, і шэсць маіх сяброў. Са зброяй гэтай баявой нас пахавалі ля дубоў. Знайшлі тут вечны супакой і я, і шэсць маіх сяброў. Калі айчына клікне вас, не дайце ворагу шляхоў, як не давалі мы ў той час, я і шэсць маіх сяброў.